На гэтым тыдні ў рэгіёне чакаюцца маразы да 25 градусаў. Па інфармацыі абласнога гідрамецэнтра, у аўторак тэмпература паветра складзе да мінус 18 градусаў уначы і да мінус 15 у дзень. Уначы на большай частцы тэрыторыі рэгіёна, у дзень па паўднёва-заходняй частцы чакаецца снег. У сераду магчыма слабая мяцеліца. Будзе мінус 12-17 градусаў уначы, пры праясненнях да мінус 22. У дзень ад 9 да 14 градусаў ніжэй за 0. У чацвер маразы ўзмоцняцца. Уначы тэмпература складзе мінус 15-20, пры праясненнях да 25. У дзень слупкі тэрмометраў пакажуць да мінус 16. Холодная будзе і пятніца. Верагодна, падзенне тэмпературы да мінус 20-25. У дзень прагназуецца мінус 12. На выхадных маразы крыху аслабеюць. Тэмпература ўначы ў суботу і нядзелю складзе 9-14 марозу. У дзень ад 5 да 10 градусаў ніжэй за 0. Магчымы невялікі снег.